У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, хороша вас вітаць у гэты урачысты дзень нядзельны, у трэцюю нядзелю Вялікага посту. Трываем у святым часе рэкалекцый. Сёння трэці дзень. Сёння таксама молімся за айца Александра, які прамовіць да нас Слова Божае. Молімся за сябе ўзаемна, каб Дух Святы дзейнічаў у нашых сэрцах. Гэтую святую імшу я цэлебрую за ўсю нашу парафію, каб гэты святы час рэкалекцый прынёс плён на вяртанне, набліжэнне да Бога ў нашым жыцці. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашыя грахі, каб з чыстым сэрцам асклалі найсвятейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвятейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Божа, крыніца усялякай міласэрнасці і дабрыні, Ты нам даў, як лекі ад граху, пост, малітву і добрыя ўчынкі. Спагадна прымі прызнанне ў нашай слабасці. А калі мы падаем пад цяжарам нячыстага сумлення, няхай заўсёды падымае нас Твая міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі Зыходу. У тыя дні Майсей пасвіў авечак цесця свайго Етры, святара Мадыянскага. І завёў ён авечак далёка ў пустыню, і прыйшоў да Гарэба, Божай гары. І з'явіўся яму анёл Пана ў полымі агню сярэдзіны цярновага куста. І бачыў ён, як куст пылаў агнём, але не згараў. І сказаў Майсей: «Падыду я бліжэй, пагляджу на гэтую вялікую з'яву. Чаму куст не згарае?» Убачыў пан, што ён наблізіўся, каб паглядзець, і паклікаў яго сярэдзіны куста, кажучы: «Майсей, Майсей!» Той адказаў: «Вось я». І сказаў Бог: «Не набліжайся сюды. Здымі абутак з ног тваіх, бо месца, на якім ты стаіш, гэта святая зямля». І сказаў яшчэ: «Я Бог айца твайго, Бог Абрагама, Бог Ісака, Бог Якуба».
И сховал Моисей твар свой, потому что боялся поглядеть на Бога. И сказал Пан: «Я добра бачыў пакуты народа майго ў Егіпце. Я чуў крык ягоны за прыгнятальнікаў яго. Я ведаю яго цярпенне. Таму сышоў я, каб вызваліць яго з рук з егіпцянаў і вывесці яго з гэтай зямлі ў зямлю добрую і прасторную, дзе сочыцца малако і мёд». И сказал Моисей Богу: «Вось я прыйду да сыноў Ізраіля і скажу ім: Бог айцоў вашых паслаў мяне да вас. А калі яны спытаюцца ў мяне, якое у яго імя, што адказаць мне ім?» Тады сказаў Бог Моисею: «Я ёсць, які ёсць». І сказаў: «Так скажаш сынам Ізраілі: які ёсць, паслаў мяне да вас». І гаварыў далей Бог Моисею: «Так скаж сынам Ізраілі: Пан Бог айцоў вашых, Бог Абрагама, Бог Ісака і Бог Якуба паслаў мяне да вас. Гэта імя маё навекі, і гэта напамін пра мяне з пакалення ў пакаленне». Гэта Слово Божие. Милосердный ёсть Пан, и ласкавый. Милосердный ёсть Пан, и ласкавый. Благослови душа моя Пана, и все нутро мое имя Яго святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Яго добродействы. Милосердный ёсть Пан, и ласкавый. И Он отпуская все беззаконни Твои, и вылечивая все Твои хворобы. И Он житье Твое ратуе от загубы. Литостью и милосердностью Тебе коронуе. Милосердный ёсть Пан, и ласкавый. Пан здясняе справедливость и правосудие для всех пригнеченных. И Он показал шляхи Свои Моисею, сынам Израиля деи Свои. Милосердный ёсть Пан, и ласкавый. Милосердный ёсть Пан, и ласкавый, долготерпливый, шмат милостивый. Бо як высоко взносится небо над землею, настолько великая милосердность Пана до тых, кто Яго боится. Милосердный ёсть Пан, и ласкавый. Чытанне першага паслання святого апостола Павла да Карынцяў. Не хачу, браты, каб вы не ведалі, што айцы нашыя усе былі пад воблакам, усе прайшлі праз мора, усе хрысціліся за Маісеем у воблаку і ў моры, усе ели тую самую духоўную ежу, усе пілі той самы духоўны напой, бо пілі з духоўнай скалы, што спадарожнічала з імі. А скалою быў Христос.
Аднак большасць з іх не ўпадабаў Бог, таму яны былі загублены ў пустыні. Гэта адбылося як прыклад для нас, каб мы не пажадалі благога, як жадалі яны. Не наракайце, як некаторыя з іх наракалі і загінулі ад згубіцеля. Усё гэта здарылася з імі як прыклад на будучыню, бо напісана дзеля павучэння нам, якім выпала жыць у канцы вякоў. Таму, калі некаму здаецца, што ён стаіць, няхай глядзіць, каб не ўпасці. Гэта Слова Божае. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Покайтеся, кажа Пан, бо наблизилося володарство небесное. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час прыйшлі некаторыя і расказалі Езусу пра галілейцаў, кроў якіх Пілат змяшаў з іх ахвярамі. Езус адказаў ім на гэтае: думаеце, што гэтыя галілейцы былі больш грэшнымі за ўсіх галілейцаў, бо так пацярпелі? Не, кажу вам, але калі не пакаецеся, усе таксама загінеце. Думаеце, што тыя 18, на якіх звалілася сіламская вежа і забіла іх, былі больш вінаватыя за ўсіх людзей, якія жылі ў Іерусаліме? Не, кажу вам, але калі не пакаецеся, усе таксама загінеце. І расказаў вось якую прыпавесць. Адзін чалавек меў у вінаградніку сваім пасаджаную смакоўніцу і прыйшоў шукаць плоду на ёй, і не знайшоў. І сказаў вінаградару: вось я 3-й год прыходжу шукаць плоду на гэтай смакоўніцы і не знаходжу. Сячы яе, навошта яна займае зямлю? Але той сказаў яму ў адказ: Пане, патлень яе на гэты год. Я абкапаю яе і абкладу гнаеннем. Можа, прынясе плод у будучым, а калі не, сячэш яе. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Працягваем нашыя великапостныя разважанні на тэму сэрца. Мы разважалі пра тое, чым ёсць гэтае духоўнае паняцце сэрца, што яго трэба яшчэ адкрываць, разважалі пра намеры сэрца, пра скрытыя намеры сэрца. Казалі, што это далёка не эмоцыі, вось гэты біблійны вобраз сэрца, духоўны, што это не проста перажыванні. І сёння хачу звярнуць увагу на тыя умовы, пры якіх мы нашае сэрца раскрываем, пазнаём яго. Вось гэтае глыбокае, непавярхоўнае, там не пра закаханне гаворка ідзе, такое ўнутранае, скрытае, пад слоем павярхоўнасці, як пісаў Мертон. У якіх умовах? Першая умова такая фундаментальная, гэта цішыня. І
хацеў бы не банальна на гэтую тэму глядзець, бо часта я быў сведкам і сам так і арганізоўваў такія набажэнствы, напрыклад, адарацыя крыжа там, ці адарацыю на свяцейшага сакраменту, дзе мы так вот зробім антураж такі адпаведны. Напрыклад, там святло прыгасім, свечкі запалім, і задушэўныя песні, канешне, хрысціянскія. І тады, як правіла, скажам, што Бог у сэрцы тваім гаворыць. Як правіла, яшчэ з такім намёкам, што ўжо ў закон пара ляцець, там, ці ў святарства, ці яшчэ нешта. Дык вось я зразумеў, што ў штучных такіх створаных вось гэтых набажэнствах, это не тая цішыня, у которой Господь прамаўляе. Аднойчы мой сабрат у святарстве, помню, вярнуўся з такога хрысціянскага канцэрта, сустрэча моладзі, шмат людзей было, і я ў яго пытаюся, як ўсё прайшло. І ён такі, у прынцыпе, класна, акрамя аднаго эпізода. Кажу, што? Он кажа, песні класныя былі, музыка, громкая музыка, інструменты, кажа, ўсё класна. А пасля нехта з тых, хто спяваў, сказаў, а зараз у цішыні сэрца паслухаем, што нам гаворыць Бог. І 10 хвілін было цішыні. Ён кажа, а ў мяне яшчэ унутры ударнікі б'юцца ад барабанаў, ад гітараў. Якая цішыня? І ў такой сэрца это штучна створаныя такія ўмовы. І я не веру, што так Господь прамаўляе. Бог прамаўляць па-рознаму можа, у буры прамовіць можа. У самых крытычных момантах, нечаканых Бог можа прамовіць. Але ўсё-такі, калі разважаем пра нейкую цішыню, то, як па мне, это трошку нешта іншае. У якой цішыні, як правіла, мы адкрываем прысутнасць Божую? Напрыклад, мы сёння чуем пра Маісея, который убачыў палаючы куст. І што гэта за жыццё было ў Маісея? Гэта быў чалавек, который жыў у вялікім мегаполісе, па-нашаму гаворачы ў Мінску, такі вялікі Вавілон. Ён жыў у Егіпце. І так склалася, так павярнулася жыццё, што ён вымушаны быў уцякаць на пустыню. І вось там на пустыні здарылася гэтая гісторыя, ён убачыў палаючы куст. То есть Маісей, у прынцыпе, даволі доўга прабываў у цішыні, ён пас гэтых авечак. Это была цішыня з дня на дзень. Это не цішыня на 5 хвілін была ў адпаведнай атмасферы. Цікава паглядзіце, што наш Пан Езус Христус, наш Господь, у которого прамы контакт з Отцом Небесным. Здаецца, праблем увогуле в этом плане ніякіх не павінна быць. А ён мае неабходнасць у тым, каб цэлую ноч правесці на малітве. У этой цішыні такой, адзін на адзін з Отцом. Ён это робіць не адзін раз. Я калі служыў у Воршы, то такія благаслаўлёныя хвіліны цяпер майже як романтыку узгадваю, улічваючы всю маю такую актыўнасць розную, такую паслугу святарскую. Але ўзгадваю там пры касцёле ў Воршы сад, лісце, дрэва, это ў цэнтры горада. І трэба было тыя галінкі паліць, тыя дрэвы, тыя лісця. І людзі чамусьці былі незадаволеныя гэтым дымам. І там фабрыка світанак была ў цэнтры, яны ў экалогію скардзіліся, што ім перашкаджаў этот дым працаваць, і нас тады пачыналі шчаміць. Я паліў тыя лісце ноччу. У 2 гадзіны начы, у 3, у 4. Это благаслаўлёны час. Мёртвы горад, цішына мёртвая, ты адзін, са сваімі думкамі. І это сапраўды такі час па-свойму романтычны. І не то, што там містыка вялікая, Бог там нешта адкрываў, мне казаў. Не, перш за ўсё я сам з сабой сустракаўся. Хаця бы гэта. Хаця бы Бог мог назваць, хто ты, са сваімі перажываннямі, думкамі. Пабыць самім з сабой. Оказывается, это ўжо много. І пра такую цішыню я разважаю, калі кажу, што это адна з фундаментальных умоваў, каб адкрываць сваё сэрца. Некалі мяне ўразіла інтэрв'ю з адным такім манахам суровага манастыра, трапістаў, французам. Ён быў пілотам гражданскай авіяцыі, то есть лётаў там на нейкіх боінгах, і пасля ўсё это пакінуў і пайшоў у закрыты суровы манастыр. Я чытаў ягонае інтэрв'ю, журналіст пытаецца, як так сталася,
што вы, зрэшты, вядомы, там недзе ў Францыі пілот, вот усё пакінулі, мужчына ў гадах. І ён сказаў так, мяне гэта ўразіла. Ён кажа, я вельмі шмат гадзін праводзіў у кабіне пілота. У гэтай мёртвай цішыні, толькі чуючы цішыню неба і гул матора. І вот там, у гэтай цішыні, я пачуў, як мой створца са мной стаў гаварыць. Мяне, памятаю, так это ўразіла. Я, канешне, не пілот, да, там самалётамі не лётаў. Хаця, калі это інтэрв'ю чуў, таксама чамусьці мне здалося, што не выпадкова, што, як па мне, сапраўды геніяльны вялікі чалавек Антуан де Сент-Экзюпері, ён быў лётчыкам. Чамусьці вот мне так здалося, это не выпадковы эпізод. Канешне, я там у самалётах не лётаў, пілотам не быў, але для мяне маім самалётам сталася машына. Я, калі з Росіцы выязджаю, куды-кольвічы паеду на якія рэкалекцыі, это плюс-мінус сразу 300 кіламетраў. Сюды да вас ехаў 4 гадзіны. Найчасцейшы трошку болей выходзіць. Я многія годы ўжо нічога не слухаю, ніякае радыё, ніякіх канферэнцый не ўключаю. Таму што гэта благаслаўлёны час, калі ты можаш пабыць адзін. Тебе ўсё адно Господь ловіць, да, вот ты не можаш даже выскачыць на хаду з машыны, ты вымушаны ехаць, да, і спецыяльна вот дазволіць пабыць аднаму. Паслухаць самога сябе, самім сабой пабыць, самому сабе падказваць на нейкія пытанні. І аказваецца, это благаслаўлёны час. Вельмі шмат гісторый адбылося ў мяне менавіта ў машыне. Моя кніжка нарадзілася «Памілаваныя ў машыне». Господь даказваў мне, што мяне любіць, даказваў, што цану праліў сваю кроў, да, і адкрываў эту агромную сілу крыві Хрыста, там у машыне. Это былі розныя гісторыі. У нейкім сэнсе гэтая машына сталася такой рэліквіяй, да. Магу сказаць, дзе яна стаіць, можаце прылажыцца, пацёрціся. Таму што там Господь дзейнічаў, да. Это хвіліна цішыні. Это хвіліна благаслаўлёная, да. Вось пра такую цішыню разважаю. Яна умова, да, каб пачуць недзе там, хаця б самога сябе, да. І нам гэта цяжка даецца. Цяжка даецца, таму што мы жывём, не ведаю, ці будуць яшчэ тыя гісторыкі, которые ацэняць гэтыя часы, мы жывём у кашмарныя часы. Калі мы ў цішыні прабыць 5 хвілін не можам. Нам трэба, каб абавязкова нешта трашчала. Вось святары, которые ходзяць пасвячаць кватэры, па калядзе ходзяць, да, я асабіста назіраў з такім, непрыемным пачуццём, што ўсё больш і больш назіраю, што ў кватэрах у нас часта у кожным пакоі нейкі тэлевізор вісіць. Калі не Samsung, то Віцязь хаця бы. Калі не вялікі, то хаця бы маленькі, на кухні будзе вісець. Таму што мы сняданне ўжо не здольныя з'есці ў цішыні. Калі тэлевізора няма, там ляжаць планшет, там ляжаць тэлефон. Таму што мы не здольныя 5 хвілін з самім сабой пабыць. Нават тую ежу, пасмакаваць, як яна смакуе. Табе надо, каб увесь час нешта пісаць, торкаць тым пальцам, нешта, каб гудзела нешта. Ты не можаш быць сабой. І ў выніку ты не ведаеш, ты паняцця не маеш, хто ты такі. Парадаксальна, што нават пабожнасць у гэтым плане нам не служыць. Таму што, калі дагнаць усе канферэнцыі, нейкія ролікі на Ютубе, і ўсё, што нам скінуць, і ўсё, чым падзеляцца, да, і всякую нейкую ерундзень чарговую з Інстаграма, вот гэтага ўсяго так многа, да, што ты гэтага не пераварваеш. Тое несварэнне желудка ідзе, духоўнае несварэнне желудка. Ты за гэта не карыстаешся. Залічваючы чарговыя рэкалекцыі за рэкалекцыямі, набажэнства за набажэнствамі, то ўсё паміж так вышэй галоваў ляціць, да, што это ноль рэакцыі ўвогуле, ноль адбёру на самой справе. І мы ў гэтым маразме жывём. У гэтых тэлефонах, у гэтых рытмах, усюды паспець, і ты нават сам сябе не ведаеш. Нават не можаш сам сябе паслухаць. І таму нам усё это дело, тыя пошукі цішыні, яны ўсё цяжэй і цяжэй даюцца. Адно з маіх такіх дзецішчаў, альбо дзіця такое духоўнае, это курс Назарет. Чаму ўвогуле назваў этот курс Назарет? Это 30 гадоў
жыцця Хрыста, пра которое мы нічога не ведаем. У прынцыпе, это скрытыя 30 гадоў жыцця. Ніхто нічога не запісаў, камеру не паставіў, ніхто не адчытаўся ў інтэрнэце. І Христос, ён там стаўся, калі можна так сказаць, ён рос, ён зрэдзь да свайго служэння, публічнага служэння. Вось гэтыя 30 гадоў цішыні. І на этом курсе Назарет методики у нас в принципе 0. Я людям даю фрагмент Святого Писания, некалькі пытанняў, каб самі людзі разважалі, і час, каб людзі загрузіліся. І тыя, хто рэгулярна ўдзельнічае там у гэтых курсах, да, вот, хто прывык да гэтага, да, хто некія плады там бачна. Таму што людзі ў жыцці не могуць злавіць гэтага вот часу, каб вот пабыць самим собой, побыть со Словом Божьим. У нас у Марьянов есть такая практика, в принципе, все законники, монахи повинны раз на год свои реколлекции проходить. У нас есть такая благословленная практика, коли 6 дзён мы отбываем реколлекции у супольности нашей монашской, а у іншым годзе можно выбрать себе, куда ты хочешь поехать на реколлекции. І я ўжо не ведаю колькі, магчыма 4, магчыма 5 разоў рабіў рэкалекцыі сам сабе. То есть мне не хацелася нават, каб некага слухаць, нейкія канферэнцыі. Я браў Слово Божие, знаходзіў нейкае месца, нейкую хату, да, варыў сабе пельмені цэлы тыдзень. Можна, оказывается, пойдзе і на первое, і на второе, не трагедыя. Можна одними пельменями цэлы тыдзень есці, жыць нормально. Вот, и, пятница, есть нюанс гэтых, там вареники пойдут тогда. Вот, и со Словом Божьим, да, и ты с раницы до вечера со своими думками, сам с собой, и это благословленный час, вельми классный час, самый пленный, потому что ты можешь быть сам с собой. Нам это все тяжей и тяжей даецца. Калі на гэтую тему разважаю, вот, мяне одна такая гісторыя уразіла некалі з жыцця аднаго з маіх падапечных, брат у Хрысце, который шмат гадоў у турме сядзеў не один раз. І ён, калі вызваліўся з турмы, яшчэ па малалеткі ён сядзеў, і ён не жыў з папай, папа іх кінуў, ён там з мамай недзе жыў, і такі вось падлетак, малады мужчына, хлопец. І бацька пазваў яго на рыбалку, на вёску. І ён паехаў да бацькі свайго. І вот цікавы момант, мы разважаем сэрца, ён расказвае, бацька пазваў, дамовіліся ў які. Тэлефонаў не было, інтэрнэта не было, неяк там інфармацыю перадалі. І ён, кажа, паехаў да бацькі, і я выйшаў, кажа, іду да хаты, і вот сэрца ўсё адно табе нешта гаворыць, што нешта здарылася, нешта не так. Вот я иду до хаты и упэўнены, да, что вот нешта там мяне сустрэне. Прыхожу ў хату, а ў хаце людзей поўна, гроб стаіць, бацька памёр. Бацька напіўся, пайшоў на рыбалку, зваліўся ў ваду, там захлебнуўся, да. Што мяне ў гэтай гісторыі ўразіла? Это ўжо былі другія ці трэція суткі. Яму нават інфармацыі ніхто падаць не мог, не было тэлефона. І вот чалавек сабе спакойна жыве, ён гэтага не ведае, да, вот ён проста сустрэўся, да, это трагедыя. У нас ужо мы зусім па-іншаму жывём. Адразу на тэлефоне, адразу нервы, адразу кантроль, да, вот, і ты хвіліну сённяшнюю перажываць не можаш, вот дадзеную хвіліну, бо ў цябе маса разных інфармацый. Мы ўжо зусім па-іншаму жывём. Мы баімся трубачку, што не паднімем, это становіцца страшна. Многих это паника. Нехто звонил, трубку не подняли, ай-яй-яй, нечто здарылася, да, аж. Надо обовязково перезвонить. Мы будем звонить один одному по много разов. Мы контролируем, у неврозе таким вот живем, да. Мы батьки контролируют детей, осудить их. Чему ты осмелился трубочку, доченька, не поднять? Тебе мама уже звонит за апошние сутки 25 раз. И вчора звонила 30, и позавчора 40. У нас паника, мы с этим не справляемся, да, и мы живем в этом маразме. Какая тут тишина, где тут сустрэцца с самим собой?
Таму это ўсё становіцца нам цяжэй і цяжэй. Таму адна з сур'ёзных умоваў для таго, каб пачуць самога сябе, гэта задбаць пра цішыню і так трошку ўсур'ёз. Другая умова, мы ўжо пра яе трошку казалі, гэта мець адвагу пазнаць праўду пра самога сябе. Я казаў, што пазнаючы сваё сэрца, мы там адкрываем як рэчы благародныя, так і не асоба. І трэба мець гэтую адвагу, такую вось, праўду, хацець пазнаць праўду. Трэцяя умова такая вельмі для мяне важная. Для таго, каб адкрываць сваё сэрца, трэба быць чалавекам мужным. Мець гэтую мужнасць. Вот чаму такая умова важная. Бог стварыў нас непаўторнымі. Ёсць такое паняцце важнае — індывідуальнасць. Я школу мастацкую сканчваў, няма ў мяне мастацкай адукацыі, але хаця б нейкі мінімум. Нас, калі вучылі маляваць партрэты альбо і карыкатуры нейкія, адно з такіх правілаў было: калі малюеш партрэт чалавека, больш нават карыкатуру, то трэба ўбачыць яго адметныя рысы. І от мяне это па сённяшні дзень захапляе. Вот што значыць адметныя рысы? Ты малюеш галаву чалавека. Збольшага, як правіла, усе мы маем тое самае: 2 вухі, 2 вокі, нос, вусны. Валасы плюс-мінус па-рознаму тут складваецца. Вось, збольшага ўсё тое самае. І 7 мільярдаў чалавек, і ўсе непаўторныя, і ўсе розныя знешне. Плюс паўмірала дзесяткі разоў болей, сотні разоў болей, да. І няма такіх самых, усе розныя. Вы разумееце, як Бог стварае чалавека? Вот, што няма такога самага нідзе. Канешне, ёсць там типа двойнікі, падобныя і так далей, да, падобныя, але не такія самыя. І душы нашыя таксама няма нічога такога самага. Это ўсё індывідуальнае, это ўсё непадобнае. І вось калі няма мужнасці прыняць індывідуальнасць, мы там сэрца сваё не пазнаем. А мы часта так жывём, у нас такія ёсць страхі нам. Нам хочацца ў натоўпе схавацца, як усе, не выдзяляцца. А чо ты хочаш быць белай варонай, да? А чо ты лепшы, горшы, да? Мы хочам у натоўпе быць. Часта святары, напэўна, не адзін раз пачулі на споведзі фразу, калі нехта скажа: якія там у мяне грахі? Отец, вы знаеце, як усе грашаць. І ты разумееш, жыцця духоўнага 0. І не шмат свеціць. Чаму? Таму што ён не можа ўзяць адказнасць за свой грэх. Чалавек не здольны сказаць: «Та я заграшыў, я насабачыў». Ён кажа, як усе. Як усе мы верым, як усе мы падобна вот так вот жывём. Христос, цікавы момант ёсць. Ён пытаецца ў Евангеліі, кім людзі лічаць Сына Чалавечага. І адказваюць: адны Янам Хрысціцелем, другія прарокам, трэція Ераміяй прарокам. Пан Ісус пытаецца: а вы кім мяне лічыце? Ты за сябе адкажы. Як бы выцягвае з натоўпу. Пётр кажа: ты Месія, Сын Божы, ты цар Ізраіля. Вазьмі адказнасць за сябе. Вось это 12 апостолаў, яны ўсе непаўторныя, усе розныя, і ўсе людзі вот такія вот розныя. Да. І калі ёсць страх перад гэтай індывідуальнасцю, і мы ўвесь час хочам быць як усе, там сэрца мы не пазнаем. Таму што яно непаўторнае ўсё-такі. Некалі я прачытаў у Фрэйда, хаця падазраю, это не ягоная думка, не ягоная цытата, магчыма, там такога філосафа аднаго ці псіхолага французскага, але ў кнізе Фрэйда я прачытаў: массы не способны узнать истину, так как истину ищет индивидуум. Нема коллективного познания правды. Правда есть Господь. Христос скажа: я есть правда, дорога и жыццё. И наше познание Господа, яно, у ней кожны шлях непаўторны. Это твоя асабістая сустрэча з ім. Няма пазнання Господа глобальна, парафіяй, натоўпамі, народамі, нацыямі. Это ілюзія, это ідэалогія.
мы Господа асабіста шукаем. Это наши выборы асабістыя. Ёсць вельмі класны эпізод у кнізе Другазаконня, калі народ саграшыў, і пасля ўжо граху, пасля пакаяння выбранага народа, што робіць Маісей? Ён ставіць палатку па-за лагерам. Называе гэта намёт спаткання. І даслоўна там напісана, што кожны, хто шукаў Господа, павінен быў выйсці і пайсці ў гэтую палатку, выйсці па-за лагер, адчапіцца ад натоўпу, таму што пошукі Божыя, жыццё духоўнае – это індывідуальнасць. І вось там, дзе мы яе баімся і не здольныя быць сабой, застацца з самім сабой, пра сябе казаць, там няма пазнання свайго сэрца. Паглядзіце, як часам цяжка на розных групах малітоўных такое бачнае, калі запрашаеш людзей, каб падзяліліся сваёй сустрэчай з Богам, ці што з рэкалекцыі людзі забіраюць, што перажылі, калі мы просім падзяліцеся. Адна з першых праблемаў, з якой мы сустракаемся, это тое, што людзі пачынаюць казаць, мы павінны, мы католікі, нам трэба. Это трэба дайсці да таго, каб ты ўзяў адказнасць за сваё духоўнае жыццё і сказаць, это я перажыў, это са мной здарылася. Это конкретные факты, эпизоды, это не мы, это не стадо коров, это я. До гэтага трэба дайсці. Мы хаваемся ў натоўп, і так істину Божию, правду Божию не пазнаём. Адзін з маіх любімых аўтараў, Віктор Цой, я ў захапленні творчасці яго вельмі глыбокай. Нягледзячы на ўсю папулярнасць гіпер яго ў свой час, і ў савецкія часы, я ў захапленні ад яго творчасці. І ў адной з маіх любімых песняў, самай любімай песні, называецца «Закрой за мной дверь», там гучаць словы: «Они говорят, им нельзя рисковать, потому что у них есть дом, в доме горит свет. И я не знаю точно, кто из нас прав, меня ждет на улице дождь, их ждет дома обед». Я ў захапленні ад гэтых словаў. Чаму? Таму што для мяне пазнанне, што паказвае Цой? Ён паказвае бяспечнае жыццё. Это дом, уют, лампачка свеціць, люстра, ўсё праверана, ўсё такое самае, з дня на дзень, з месяца на месяц, з года на год. Муж, жонка, двое деточек, собачка, котик, все стандартно. Тут ничего не меняется. А есть другой вариант. На улице ждет дождь. Это пригода, это рызыка. Шевчук, спевая, можно с осложнением заболеть в другой песне. И для меня момент познания сердца – это когда ты згаджаешься выйти с комфорта, где все проверено, и сюды, где невядома что, але тут жыццё, тут прыгода. И это есть жыццё духовное. Где найбольш стабильно? Кроме Беларуси, Где найбольш стабильно? Любимое наше слово стабильность. Мой пробаш некалі казаў у грабу. Где уже стабильность, докладно, так это там. Не потеешь, не переживаешь, ничего не боишься. Костюмчики аккуратненько сложены. Никаких страхов нема. Это стабильность. А все остальное это шарпанины, это рызыка, жыццё духовное, это колотня такая. Это рызыки. И там, где мы гэтага боимся, там мы сердце своего познавать особо не будем. Но пара вам прыкладаў, як я открываў, як згаджаўся на свою индивидуальность. Это не бунт. Часам подлетки, яны хочуць недзе выделиться, показать, что яны іншыя, такі характер бунта. Не, это не про гэта. А что такое индивидуальность? Можа некому в ушки зараз павянуть, я свято ненавижу. Терпеть не могу свято. Это индивидуальность моя. Я в конце концов до этого признался. Меня не радуют ни грамма это свято. Самое великое свято это понеделок какие-нибудь. После свята.
Вот это вот индивидуальность. Я не кажу, что дрэннае свята, не про это. Я кажу про сябе. Я іх вот просто сам урэшце змог назваць. Я здзівіўся ў гэтым годзе адной простай рэчы. Узяў так вот у інстаграме, ну там без цэнзуры, можна падзяліцца, нешта сказаць. Я ўзяў, сказаў, вот як я свята перажываю. Я здзівіўся адной рэчы. Як шмат людзей, агромная колькасць людзей вельмі падобнае перажывае. Яны не перажываюць святаў. Яны мучаюцца на свята, для іх это пустое. Але яны ў гэтым ніколі не прызналіся. Яны мне пісалі, дзякавалі. Сотні людзей дзякавалі за тое, што нехта прызнаўся. Вот так вот открываецца індывідуальнасць. Ну, калі яшчэ вам вушкі не завялі ад гэтай індывідуальнасці, я не пераношу рэлігійных фільмаў. Таму што там, дзе ўсё прадказальна, вот это Езус, это Марыя, ты ведаеш, чым усё скончыцца, да, ну я такое не магу. Мне трэба, там, дзе творчасць, там трэба загрузіцца. Калі я прачытаў кнігу, і я не загрузіўся, не завіс у думках сваіх, это значыць, змарнаваны быў час. Многія людзі так чытаюць кнігі, вот яны чытаюць іх, это ўцягвае, ім падабаецца, але там думаць няма пра што. Для мяне это не літаратура, это не творчасць. Творчасць тады, калі ты праглядзеў, і ты думаеш, і ты грузішся, і ты перажываеш, после кнігі, после фільма і так далей. І рэлігійныя фільмы, літаратура, як правіла, вот мне такога эфекту не даюць, а светская, да. Класічная літаратура. Для мяне вельмі глыбокая, часта. Я фанат Толкіна, я фанат Гюго, там у нейкіх эпізодах Дастаеўскага, да. Я бачу паміж радкамі там нешта, да, вот. Божае бачу. Хотя это светская літаратура. Памятаю, один эпізод мяне настолькі ўразіў. Я рабіў свае абразы дэкупажныя і просто ў фоне нешта ўключыў. А што я ўключыў? Я не так даўно глядзеў, ну это даўно ўжо было, да, але любіў глядзець непуцёвыя заметкі Дмітрия Крылова пра падарожжа, пра розныя, і ён там паказваючы нейкую, можа, Баварыя это была, ці Германія, просто кадр такі. І, ну, кадр, прыгожы кадр старой дзверы, такой зялёнай. І ён нечакана кажа, а ўвогуле ёсць такі твор «Дверь в стене», усім раю пачытаць. І я невядома чаму, вот што мне стукнуло, да, я тут жа схваціўся за ручку, хто мне што там раіць, асабліва там Крылова там буду слухаць. Я тут жа сабе запісаў «Дверь в стене». Да. І вось это аўтар Герберт Уэллс, светскі аўтар, ангельскі аўтар, чалавек-невідзімка ён напісаў. Вот этот твор мне зусім не спадабаўся. Вось. І я, робячы свае абразы, паставіў аўдыё «Дверь в стене». Это вельмі каротенькі расказ. І не чакаў нічога, да, это ўсяго 40 хвілін там цянулася. І там ёсць такі вобраз, як чалавек трапляе за дзвер, і Герберт Уэллс паказвае Царство Божие. Показывая жанчын, которые разом с пантерами. И я, добр, слава Богу, я был один. Не знаю, что со мной сталось, я просто як разрыдался в один момент. И ты думаешь, Боже, что с тобой деется увогуле? Это всяго только некий рассказ. И раптом тебе открывается, что у тебя внутри вот есть такая жажда Царства Божьего. Это светская литература. Религийная на меня такой эффект не оказывает. Да. Но это индивидуальность. А там, где мы живем вот некими идеями, идеологиями, як оно повинно быть, як усе робят, да, там сердце не открывается. Сканчваючы наши разважанні, аднойчы моя сяброўка патэлефанавала мне, задала пытанне: «Отец, чым займаецеся, што робіце, якія планы?» Я доўга не думаючы ляпнуў ёй, а пасля прызадумаўся на годы. Я кажу ёй, якія мае планы? Задача номер 1 – не обмануть самого сябе. И пасля прызадумаўся. Вот что я такое сказал. Да, это задача номер 1. Хотя б сустрэцца с самим собой, назвать рэчы своими именами,
не абмануць самого сябе, нікому не дагаджаць, ні перад кім не апраўдвацца, нікому нічога не даказваць. Не абмануць самого сябе. І для гэтага трэба пазнаваць нашае сэрца. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру у адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зайшоў з неба і ўцелавіўся Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны, хаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, разам з Айцом і Сынам належыць пакланіць, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю і жыцця вечнага ў будучым свеце. З удзячнасцю за дар веры і за ласку святога хросту узнясём нашыя малітвы да Пана. Молімся за святы касцёл, каб ён нёс людзям Божае прабачэнне і надзею на новае жыццё. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны захоўвалі вернасць Богу і Евангеллю. Цябе просім. Молімся за людзей, якія адвярнуліся ад Бога, каб яны прынялі Яго слова і атрымалі ласку навяртання. Цябе просім. Молімся за тых, хто ў хуткім часе прыме сакрамент хросту, каб Хрыстус шчодра адарыў іх сваімі ласкамі. Цябе просім. Молімся за тых, дзякуючы каму мы прыйшлі да веры, каб Бог узнагародзіў іх і адарыў сваім бласлаўленнем. Цябе просім. Молімся аб Божым благословенні, апецы Маці Божай, дары здароўя для Паўла і Рэгіны. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы годна падрыхтаваліся да сустрэчы з уваскрослым Панам у вечнасці. Цябе просім. Плёнах наших рэкалекцый, за ўсё, што Ты, дарагі Господь, хацеў пасеяць у сэрцах нашых, каб зерне Тваё прарастала, каб вораг не нішчыў Табою пасеянага. Цябе просім. Добры Божа, Ты паклікаў нас да ўдзелу ў Тваім вечным жыцці. Учыні, просім, каб нашае жыццё на зямлі было згоднае з абяцаннямі
дадзенымі падчас хросту праз Хрыста Пана нашага. О, Дух Святый, Ты приди, любовью наполни. Вылежи скрупой, дай мне надею, мудрость свою вливни в сердце. О, Дух Святый, Ты приди и любовью наполни. Вылечи скрупой, дай мне надею, мудрость свою вливни в сердце. О, Дух Святый, Ты приди и любовью наполни. Вылечи скрупой, дай мне надею, мудрость свою вливни в сердце. О, Дух Святый, Ты приди и любовью наполни. Вылечи скрупой, дай мне надею, мудрость свою вливни в сердце. О, Дух Святый, Ты приди и любовью наполни. Вылечи скрупой, дай мне надею, мудрость свою вливни в сердце. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Милосердный Боже, праз гэтую ахвяру очисти нас от провинов. Ласкаво просим Тебе, дай нам силы, каб мы охотно пробачали братам нашим, праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. Ну, гору серце, Возносим до Пана. дякуєм Пану Богу нашому. Он это и справедливо. Заправды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён, калі прасіў самаранку падаць вады,
ужо адарыў яе ласкаю веры. І так горача жадаў, каб яна жыла ў веры, што запаліў у яе сэрцы полымя Божай любові. Таму і мы дзякуем Табе, разам з анёламі праслаўляем Тваю моцу, склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышиях, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышиях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыся в хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным.
у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа з Христом і ў Христе, Табе, Божойча всемогутный, у едности Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злога. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего темного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокой у дни нашие. Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали спаўнення счастливой надеи и прыйсця збаўца нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Ранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Ранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Ранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас супокоєм. Вось Езус Христос, баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, покликаныя на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Молимся. Пане наш Боже, ўжо на зямлі Ты даеш нам хлеб эўхарыстычны, як задатак славы нябеснай. Покорно Тебе просім, каб плён гэтыя таямніцы праяўляўся ў нашых учынках. Праз Христа Пана нашага. Паслухайце, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Шчыры дзякую вам за кожную малітву, дапамогу, ахвяру на карысць касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто на гэтым тыдні ў касцёле прыбіраў, таксама ўсім тым, хто учора прыйшоў на талаку, каб падгрэбці траўку, так упарадкаваць нашу тэрыторыю. Ад усяго сэрца вам дзякуем. Няхай за кожнае дабро ўзнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. Нашай рэкалекцыі сёння трэці дзень, што працягваюцца. Нас айца Александра яшчэ чакае 2 святыя імшы, сустрэча моладзі, на якую моладзь запрашаем пасля вячэрняй святой імшы. Але ўжо цяпер хочацца сказаць словы падзякі, дзякуючы за слова, з якім прыехаў да нас, даручаем Цябе нашай малітве, Тваю паслугу, усё тое, што Бог праз Цябе жадае чыніць на нашай зямлі і далей за яе межамі. У аўторак 25 сакавіка урачыстасць звеставання Пана. Гэтая урачыстасць не з'яўляецца абавязковай, то бок, значыць, што калі кагосьці не атрымаецца прыйсці на святую імшу, то граху няма, але не толькі варта ў такім, можа, такой катэгорыі глядзець, ёсць грэх ці няма. Звеставанне Пана – гэта вельмі важная таямніца і праўда нашай веры. Вось, і гэта момант таксама злучыцца з Марыяй, нанова перажыць вось гэтую таямніцу пачацця Божага Сына. Таму у нашым касцёле святыя імшы ў гэты дзень а 6:45, 8:00 і 18:00. І таксама прыгадаю, што ад гэтай урачыстасці пачынаецца так званае духоўнае усынаўленне, малітва ў інтэнцыі дзіцяці, якому пагражае аборт і за яго бацькоў. Гэтая малітва, гэты малітоўны такі абавязак трывае 9 месяцаў. Таму вельмі заахвочваю паразважаць у сэрцы, ці жадалі б, ці хочаце такую малітву вось на 9 месяцаў узяць, яна не надта вялікая, 1 дзесятачка ружанца і яшчэ там 1 невялічкая малітва. Вось варта, бо на жаль, у нашай краіне вось вельмі шмат дзяцей вельмі знаходзяцца пад пагрозай аборту. На працягу ўсяго перыяду Вялікага посту запрашаем да ўдзелу ў адмысловых набажэнствах, звязаных з таямніцай нашага збаўлення. Прыгадаю, што набажэнства крыжовага шляху для дарослых моладзі адбываецца па пятніцах а 7:50, так прыкладна пасля ранішняй імшы, і ўвечары 17:15. На гэтым тыдні вячэрні крыжовы шлях правядзе францішканская моладзь Тау і рыцары святога Францішка. Дзяцей на набажэнства крыжовага шляху запрашаем у суботу а 11:30. Песні жальбы адбываюцца па нядзелях а 7:30 і 17:30. Напэўна, заўважылі вы скрыначку, якая пры ўваходзе у касцёл стаіць. Гэта паставілі яе валанцёры нашага парафіяльнага Карытас, якія праводзяць акцыю «Великопостная міласціна», каб той, хто жадае, мог далучыцца ці нейкімі прадуктамі харчавання, ці сродкамі асабістай гігіены, і ўсё тое, што знойдзецца ў гэтай скрынцы, будзе перададзена патрабуючым і таксама людзям, якія пражываюць у доме-інтэрнаце нашым. І таксама яшчэ такая аб'ява і для тых, каму спадабалася ўдзельнічаць у талацэ, і для тых, хто хацеў бы моцна. Ёсць таксама вельмі добрая і важная такая магчымасць. 5 красавіка з 10:00 у вёсцы Дубрава Маладзечанскага раёна таксама будзе талака на тэрыторыі старажытнага касцёла, які там знаходзіцца. Гэта цяпер у такім вельмі цяжкім стане гэты касцёл, такі, можна сказаць, руіны, але гэта таксама нашае каталіцкае святое месца, і таму запрашаем прыняць удзел, каб эту тэрыторыю таксама пачысціць, упарадкаваць. Больш падрабязная інфармацыя ёсць на дзвярах і на сайце. Можна пазнаёміцца, як, што, куды, з кім дамаўляцца і гэтак далей. Шчыра вам дзякую за
удзел у рэкалекцыях, за прысутнасць, за супольную малітву. Айца Александра просім аб благаслаўленні. Пан з вами. Боже наш Ойче, накіровай серце Твоїх вірних і милостиво одорвай ласкою всіх Твоїх слугов, каб яны могли сповнить усе Твои наказы, пробываючи в любові до Тебе і до ближніх, праз Христа Пана нашого. Нехай вас благословить усемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святий Арханьоле Михайле, бережи нас у змаганні супраць спокусов и пастах злого духа. Будь нам обороною, князю войска небесного, моцею Божою, кинь у пекла сатану и інших злых духов, які на згубу душов. И